Гродзенскай абласной навуковай бібліятэцы імя Карскага, старэйшай у Беларусі, споўнілася 185 год. Матэрыялы архіваў сведчаць, што рашэнне аб яе адкрыцці было прынята ў верасні 1830 года на нарадзе ў гродзенскага губернатара Міхаіла Бабяцінскага. Установа, якая размешчана ў новым замку, з'яўляецца буйнейшым інфармацыйным і адукацыйна-культурным цэнтрам прынёманскага краю. Сёння з гэтай нагоды ў нашым горадзе адбылася міжнародная навукова-практычная канферэнцыя «Бібліятэка праз прызму часу». А таксама адкрылася новая зала для правядзення прэзентацыі і творчых вечароў. Удзелы мерапрыемстве прынялі навукоўцы з розных куткоў краіны, а таксама госці з Польшы, Літвы і Расіі. До нас долучатся в ходе конференции наши духовенство, прадстаўнікі законодавчай и выканаўчай улады нашей вобласці. До нас доедут таксама наши партнеры с Польши, с якими разом мы реализуем проект Евросоюза. И я думаю, что в дискуссии мы все сделаем для того, как библиотечная справа у нашей краине поднялась еще на приступок выше. Асаблівая ўвага на канферэнцыі была нададзена інфармацыйным тэхналогіям і міжнароднаму супрацоўніцтву паміж бібліятэкамі. Гэта работа над грантамі, над праектамі, гэта абмен вопытам, гэта сумесная вучоба і гэтак далей. І ўсё гэта для таго, каб нашы чытачы былі задаволены ў такі час, калі кожны мае камп'ютар дома і гэтак далей, чтобы тяга бібліятэку захавалася, чтобы яны помнілі, што гэта крыніца важнейшай, захавальніца важнейшай інфармацыі, гэта яшчэ інфармацыйны, адукацыйны цэнтр. Штогод бібліятэка імя Карскага карыстаюцца амаль 44 тысячы чалавек, сярод якіх навукоўцы, творчая інтэлігенцыя, моладзь і дзеці. Ім выдаецца 900 тысяч экземпляраў дакументаў з фонду. Абслугоўванне карыстальнікаў ажыццяўляецца ў 10 аддзелах бібліятэкі, што размешчаны ў 4 будынках горада. Уведзены ў практыку і новыя формы работы. Да прыкладу, афармляюцца выставы экспанатаў матэрыяльнай культуры з прыватных калекцый гродзенцаў, а таксама палотнаў мясцовых мастакоў і вырабаў народных умельцаў. Наталія Іванчынка, Андрэй Шмыгін, Юры Дубовік. Навіны Гродна плюс.